Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Гэта шоу «Гендер Гэп», у якім мы разам з доктаркай навук, прафесаркай гендернай даследчыцай Ірынай Сідорскай разглядаем важныя факты і падзеі тыдня праз гендерную лінзу, так бы мовіць. Прывітанне, Ірына. Прывітанне. Ну, нагадаю ўсім, што гэта жывы эфір. Мы чытаем чат, адказваем на ваши пытанні. Стаўце лайкі, стаўце дызлайкі. Гэта працуе для алгарытму Ютуба аднолькава. То бок, калі вам што-небудзь не пападаецца, не саромцеся, не падабаецца, да? Чым больш лайкаў і нават дызлайкаў, тым больш гледачоў. Чым больш гледачоў, тым хутчэйшыя дэмакратычныя перамены ў Беларусі. Ну, я думаю, што мы пачнем з сённяшняй тэмы, якая літаральна з'явілася, я так разумею, можа, гадзіну таму. Публікацыя на сайце «Зеркала» з прычынамі разводаў. Ну, па-першае, тое, што ў Беларусі больш за палова шлюбаў распадаецца. Гэта для мяне, ў прынцыпе, не навіна, гэта так апошнія шмат гадоў. Калі мне першы раз патрапілася гэтая тэма, ну, можа, 10 гадоў таму, я не ведаю. Я, конечно, здзівіўся, што вось так вось яно у нас. Вось, але ну так. Але што цікава, гэта тое, што здрада не з'яўляецца асноўнай прычынай, з якой... Зусім. Ну, то бок, мы-то думаем, як? Пажаніліся, зразумелі, што не для того, нешта не пайшло, нехта некаму здрадзіў і разышліся, да? А як гэта адбываецца на праўду? Вось, калі не так? Ну, давайте я пачну з таго, што як гэта адбываецца на праўду, усё ж такі менавіта гэты артыкул нам я б на 100% бы як бы не рабіла бы, не рабіла бы высновы, бо там суддзя, якая прыходзіла на дзяржаўнае тэлебачанне і расказвала, якія прычыны людзі указваюць у якасці менавіта таго, што вось яны хочуць развесціся. Таму вось гэта, па-першае, са слоў службовай асобы, а па-другое, гэта, ну, нават калі ўсе гэтыя словы адпавядаюць рэчаіснасці, гэта тое, што людзі указваюць самі. Але, хутчэй за ўсё, у іх жа ёсць пералік прычын, вось па якіх яны разводзяцца, і што там на самой справе, ну, гэта не абавязкова, чтоб вось менавіта тое, што было на самай справе, людзі указвалі. Бок людзі могуць схлусіць. Ну, ці там... Так, можа, напрыклад, ну, я не ведаю, вось нейкая прычына, і тады людзей вельмі як бы хутка і лёгка развядуць. І тады людзі, можа, яе указваюць, ну, зразумела, гэта ж такі не вельмі прыемны працэс, хочацца прайсці яго хутчэй і гэтак далей. А калі там людзі, напрыклад, указваюць, ну, не ведаю, там, што вось не сышліся характарамі, ну, так ім скажуць, а давайце вы ўсё ж такі там паразмаўляеце там адно з адным, можа, ўсё ж такі вы там паразумееце і гэтак далей. Ну, праз гэтую працэдуру я не праходзіў, але наколькі я ведаю, усім даюць 3 месяцы. Абавязкова. На тое, каб можа быць памірыць. Асабліва, калі ёсць дзеці, і там якраз вось і ідзе, што на самой справе амаль 80% людзей, якія разводзяцца, у іх ёсць дзеці, непаўнагадовыя дзеці, і гэта значыць, канешне, у них будуць потым абавязательствы адзін перад адным, і зразумела, што калі яны ўжо прыйшлі, ну, як бы мала верагоднасцей, што яны памірацца. Але так, там вельмі такія цікавыя лічбы для мяне. Якія ж прычыны? Да, так вось, ну, галоўная прычына не сышліся характарамі і менавіта па-рознаму глядзяць на свет. І вось тут я скажу, што з аднаго боку, ну, як бы гэта такая прычына, якая паказвае такі высокі ўзровень развіцця беларускага грамадства. Бо калі на самой справе для людзей вельмі важна, каб яны разумелі адзін аднаго, каб у іх былі аднолькавыя каштоўнасці, ну, прыкладна аднолькавыя каштоўнасці, каб у іх былі прыкладна аднолькавыя мадэлі паводзінаў, так гэта як бы, ну, такі, гэта паказчык таго, што людзі хочуць бачыць вакол, ну, разам з сабой, там, партнёра альбо партнерку, сябра. Ну, то есть гэта паказвае, што, ну, на
на самой справе людзі вось як бы будуюць сумеснае жыццё, сумесны дом, і для іх гэта вельмі важна. Гэта як бы з аднаго боку. З іншага боку, там, напрыклад, вялікі працэнт, ну, параўнальна вялікі, але 20% гэта людзі гавораць, што яны ўжо не жывуць вось рэальна разам, што іх уже як бы шлюб сябе не існуе, і вось яны просяць як бы гэта, ну, прывесці дэ-факта к дэ-юрэ сітуацыі. Ну, гэта паказчык, што, ну, на самой справе людзі ўжо даўно разбегліся, і ў іх зусім там можа рознае жыццё. Гэта цікава, 20% ад тых, хто разводзіцца, яны спачатку разыходзяцца, нейкі час жывуць нейкімі іншымі стасункамі, ну, а можа быць асобна, і толькі там праз нейкі час даходзяць да суддзі. Так, асабліва, калі там, ну, не ведаю, там у новы шлюб хочуць уступіць, альбо там штосьці патрэбна вось там для агульнай маёмасці, альбо для дзяцей. Яшчэ раз гавару, там амаль 80% яны маюць непаўнагадовых дзяцей, гэта абавязательствы. Але, ну, зразумела, пасля 2020 года лічба разводаў, ну, яна, канешне, павялічваецца. І я ўпэўнена, там і вы, і я, мы знаем сярод сваіх там сяброў, прыяцелей, людзей, якія, на жаль, ну, чый шлюб распаўся, але можа у іх там, ну, былі, ну, у мяне, на жаль, такія людзі ёсць. І я разумею, бо гэта, ну, такія выпрабаванні вось з 2020 года, што людзі не былі да іх гатовы, людзі, ну, як бы не ведалі, што такое нават можа быць у іх жыцці. І калі там яны вось думалі, калі уступалі ў шлюб і там давалі нейкія клятвы, ну, думаю, што вось такіх менавіта падзей, якія адбываюцца зараз, яны дакладна не прагназавалі ў сваім жыцці. І, ну, не кожны шлюб на самой справе з гэтым гэта вытрымае. Ну, але гэта хутчэй пра вось гэтую першую прычыну. Тут, дарэчы, даволі хітра складзеныя, мне здаецца, 3 даволі розныя прычыны разводу. Вось у гэтым першым пункце, які займае 54%, то есть большая частка разводаў адбываецца з прычыны непераадольных адрозненняў у поглядах на далейшае жыццё, коска, адсутнасць агульных інтарэсаў, коска, несумяшчальнасць характараў. То бок гэта абсалютна вось несумяшчальнасць характараў, напрыклад, і непераадольныя адрозненні ў поглядах на далейшае жыццё, гэта рэальна 2 розныя канкрэтна прычыны. І вось першая, яна якраз адносіцца, мне здаецца, да 2020 года, калі колькасць такіх разводаў вырасла, то, безумоўна, гэта ўплыў таго падзелу, на які вось ўлада штурханула, мне здаецца, краіну, выпіхнуўшы там беларусаў, пераследуючы частку грамадства і гэтак далей. Альбо пасадзіўшы. Палярызацыі. Таксама. Ну, пасадзіўшы, гэта, як не дзіўна, можа ўжо і пад другую прычыну, вось гэтую асобнае пражыванне цягам доўгага часу. Вось, але, ну, тут вяртаюся да самага пачатку адказу Ірыны Сідорскай, што статыстыка нейкая такая, ну, умоўная, да, для безумоўна, я б толькі толькі арыентыр, які трэба паглядзець, як гэта ў даследаваннях, як гэта ў перспектыве, але ж зараз жа вельмі мала лічбаў наогул дзяржава дае, і статыстыкі зараз вельмі мала. І таму вось калі хоць штосьці як бы аказваецца ў публічнай прасторы, гэта заўсёды адразу пачынаюць абмяркоўваць, бо, ну, вось каб працаваць і даследчыкам, і навукоўцам, ну, трэба ж мець гэту эмпірыку, трэба мець гэтыя лічбы, а зараз імі вельмі складана. Ну і давайте апошняе пытанне па гэтай тэме. Ініцыятарамі разводаў у 72% выпадкаў робяцца жанчыны. Пра што гэта кажа? Гэта кажа пра тое, што яшчэ, я б сказала бы, што яшчэ больш складаная сітуацыя, калі б гэта былі б, ну, напрыклад, мужчыны у большасці альбо 50/50. Бо жанчыны робяць гэта, разумеючы, наколькі складана ім будзе вось ужо юрыдычна адным, але калі яны на гэта ідуць, ну, значыць, гэта, на жаль, на самой справе нельга збярэч, і гэта, ну, адзіны выхад, які яны бачаць.
І я маю на ўвазе дзяцей перш за ўсё, якія вось застаюцца ў абсалютнай большасці з дзецьмі і не толькі дзяцей і наогул, гэта паказвае, што вялікія праблемы з беларускай сям'ёй, вялікі крызіс. І так вось я пачала з таго, што як быццам, калі людзі разумеюць, што іх розныя прынцыпы, розныя мадэлі і не хочуць быць разам, гэта як быццам добра, але з іншага боку тое, што такі высокі ўзровень разводаў, гэта, канешне, эканамічныя прычыны, гэта, безумоўна, палітычныя прычыны, сацыяльныя прычыны, і гэта паказвае, што дзяржава не робіць таго, каб людзі мелі падставы для таго, каб фарміраваць трывалы брак, шлюб, каб гэта значыць, каб у іх былі трывалыя сем'і. Няма гэтых палітычных, эканамічных, сацыяльных падстав у дзяржаве, і вось такі мы ўзровень разводаў і бачым. Тацяна, прабачце. Таму вось яшчэ раз глыбокі крызіс, і ўсе гэтыя размовы, рыторыка дзяржавы пра нараджэнне дзяцей, гэта, з майго пункту гледжання, гэта нават вось так цынічна гаварыць пра гэта, калі вось якія падставы менавіта для сем'яў. Вось хацеў я уклініцца з меркаваннем нашай глядачкі, слухачкі. Тацяна піша пра сябе. У 2014 пасля нападу на Украіну было два варыянты ў сям'і: развод ці грамадзянская вайна. Прыбралі тэлевізор, ні вайны, ні разводу. Працягваем жыць, чалавек выздаравіў. І Сяржук тут жа таксама піша: так, перш чым разыходзіцца, трэба прыбраць тэлевізор, адкрыта ці схавана яго зламаць, ці замітаваць крадзеж, і, значыць, паспрабаваць пажыць без тэлевізора. Настолькі цікавая думка, канешне, але яна цалкам кладзецца ў статыстыку і тлумачыць гэтую статыстыку. Сапраўды, калі з тэлевізора круглыя суткі льецца мова варожасці, абразы, там безальтэрнатыўнае меркаванне і так далее. Конечно, это ўздзейнічае. Не толькі што іншыя думкі, а вось менавіта паданы ў такой манеры, што калі ты не падзяляеш гэтыя думкі, так ты вораг беларускай дзяржавы, беларускага народа, наогул не беларусы, гэтак далей. Канешне, на гэта ўздзейнічае на людзей. І вось менавіта не тое, што вось іншыя думкі, а што безальтэрнатыўныя гэта іншыя думкі. І гэта, конечно, не спрыяе і сямейнаму жыццю таксама. Бачыце, паціху перапаўзаем у палітычную сферу і пагаворым яшчэ і пра Трампа, і пра Лукашэнку, але пачаць хачу з чэпцы, вось з разводамі. Статыстыка, якая кажа, што 80% разводаў адбываецца ў сем'ях, у якіх ужо ёсць дзеці, і паралельна у нас ёсць забарона прапаганды child-free у Расіі, якая ўжо адбылася, адпаведнае стаўленне да гэтых тэм у Беларусі, і, як наступства, хаця і ўскоснае, пачалі прыбіраць кніжкі з маркетплейсаў, кніжкі, у якіх ёсць, нейкія там намёкі, персанажы з гомасексуальнай арыентацыяй, вось прысвечаныя гэтай, уласна кажучы, тэме. То бок забарона child-free, у прынцыпе, у Беларусі таксама, хутчэй за ўсё, не за гарамі. І вось у нас две лічбы, два факты: 80% разводаў у сем'ях з дзецьмі і забарона на прапаганду child-free. То бок, улады хочуць наблізіць лічбу разводаў у сем'ях з дзецьмі да 100%, да? То бок, каб, нельга з іх гледзячы не завесці дзіця ў шлюбе, да? Але пры гэтым палова шлюбаў распадаецца, і 80% ад тых, якія распаліся, яны з дзецьмі. Мне здаецца, што відавочная нейкая хіба ў логіцы уладаў. Да? То бок, нараджайце, але пасля вы у 50% верагоднасці, што ваша сям'я распадзецца у той сітуацыі, у тых умовах, у якіх сёння беларусы жывуць. Вось дзяржава і не хоча, каб людзі думалі у такой доўгатэрміновай перспектыве.
на самой справе нічога ж для гэтага не робіцца, толькі вось гэта рыторыка, што зараз зрабі гэта і ўсё. Ну давайте я, можа, тут ўсё ж таки больш растлумачу для нашай аўдыторыі. Значыць, у Расіі так, значыць, прынялі у гэтай ніжняй іх палаце, прынялі вось гэты закон аб забароне прапаганды нетрадыцыйных каштоўнасцей. Яшчэ раз гаворым пра тое, што на самой справе ніякіх нетрадыцыйных каштоўнасцей не існуе, і таму мы кожны раз бярэм у двукоссе, гэта такі вось прапагандысцкі маніпулятыўны штамп. Ну, вось, значыць, у Расіі прынялі гэты закон, яго яшчэ не падпісаў Пуцін, але думаю, што гэта хутка будзе. І вось на наступны дзень, не ведаю, гэта супадзенне альбо не супадзенне, значыць, Міністэрства інфармацыі Беларусі даслала ліст усім распаўсюджвальнікам гэтай друкаванай прадукцыі пра тое, каб яны прыбралі, значыць, вось гэтыя творы, у якіх можа быць таксама гэтыя нетрадыцыйныя каштоўнасці. Прычым, вось што такое нетрадыцыйныя каштоўнасці, ну, на самой справе ніхто не ведае, ніякага ж як бы пераліку няма, і там з аднаго боку ўсё добрае, што мы як бы за ўсё добрае супраць усяго дрэннага, ну, там, напрыклад, што вось трэба прыбраць прадукцыю, дзе ёсць парнаграфія, там гвалт, жестокасць і гэтак далей. А з іншага боку там чамусьці вось, значыць, менавіта квір адносіны, child-free і гэтак далей. Але што самае цікавае, у Беларусі ж ніякіх юрыдычных дакументаў, якія там штосьці забараняюць, не прынята. Вось мы гаворым пра тое, што як быццам рыхтуюцца, і рыхтуюцца ўжо другі год, але вось, дзякуй Богу, ну вось зараз няма. А з іншага боку няма ніякага там спісу, ну вось твораў, якіх як бы у якіх гэтыя нетрадыцыйныя каштоўнасці, якіх трэба прыбраць. І што тады атрымліваецца, што вось гэтыя распаўсюджвальнікі друкаванай прадукцыі, яны павінны займацца самацэнзурай. У іх няма ніякага вось дакумента, на які, значыць, яны могуць абапірацца, і яны павінны як бы у сілу сваіх там разуменняў вось перастрахавацца і, ну, прыбраць там усё наогул. І вось гэтая сітуацыя, мне здаецца, вельмі класічная для нашай дзяржавы. Гэта вось прыкладна, ну вы ж самі ўсё разумееце. Мы не дадзім вам там ніякіх загадаў вось менавіта афіцыйных, не дадзім ніякіх юрыдычных дакументаў, але вы разумееце, што гэта зараз як бы не камільфо, і вось тады самі гэтым займіцеся. А вось самацэнзура гэта, ну, як бы ў творчым працэсе, гэта наогул, напэўна, самае дрэннае, што можа быць. Гэта вось прывучае людзей, вось паказвае, што яны не суб'екты, і што трэба лепей перастрахавацца, і што там начальства трэба слухаць. І вось, ну, гэта настолькі шкодна для вось грамадскага меркавання, для нейкіх прадэмакратычных, праактывісцкіх каштоўнасцей. Ну, гэта вельмі і вельмі дрэнна. І так, мне здаецца, менавіта вось вашы чытачы Еўрарадыё, яны замецілі, што ўжо вось некаторыя кнігі пра гей-любовь, гей-каханне ўжо немагчыма купіць на маркет-плейсах. І але глядзіце, тут таксама вось цікава, калі яны, дзяржава, калі яны, значыць, справаздачацца пра тое, што вось нетрадыцыйных каштоўнасцей няма. Ну вось зразумела, прыбралі там яны кнігі пра квір людзей, там зачынілі клубы, можа там аблавы зрабілі і гэтак далей, і як быццам бы квір людзей у публічнай прасторы няма. Але што яны будуць рабіць менавіта з child-free? Ну, як бы у child-free няма клубаў, у іх няма нейкіх наогул тусовак. Гэта людзі, якія, ну, хутчэй за ўсё не ўваходзяць нават ні ў якія там інтэрнэт-кам'юніці, бо, ну, як бы яны... Ну, гэта хутчэй вось асабістыя меркаванні, асабістыя перакананні людзей. І вось, каб паказаць, што ты змагаешся з child-free, ты павінен, ну, перш за ўсё, паказаць, як вырасла нараджальнасць
вось я да чаго вяду, а як яна вырасце, адкуль яна вырасце, ну якія падставы для таго, каб яна расла, вось мы толькі што пра гэта гаварылі, і child-free іх настолькі мала, што ну нават калі ўсе child-free захочуць мець дзяцей, ну у маштабах грамадства гэта будзе неадчувальна. Вось першае, яны павінны прадэманстраваць рост нараджальнасці, а яго няма і не можа быць, а па-другое, я уже не ведаю, што яны тады будуць, ну не ведаю, там хадзіць можа па універсітэтах да студэнтак там старэйшых курсаў, пытаць, а чаму вось вы не цяжарыце, там можа там у сем'і нейкі, вось вы уже колькі там 2 гады жывеце, а дзе вашыя дзеці, вось значыць мы тады там нейкі штраф вам дадзім, а там это уже СССР чыстай вады. Гэта СССР, а я вось думаю пра Расію, а там я не ведаю, а вось там у нейкую сям'ю, а вось калі не будзе дзяцей, так мы на СВО вас адправім, вось будзеце, ну няма ад вас карысці, значыць вось там, значыць прыносьце сваю карысць. Да, з паршывай авцы. Ну прыкладна, вось гэтага я наогул не разумею, то есть як тут можа штосьці быць, але гэта то, з чаго вось мы пачалі, на самой справе іх хвалюе толькі тут і зараз, што будзе на самой справе з краінай праз 10, праз 20 гадоў наогул не хвалюе, і вось выконваюць заданні, бо лаяльны, бо хочуць мець кар'еру, бо хочуць мець грошы, а ну гэта ніякага як бы не тое, што пра людзей, гэта і не пра краіну. Ну, цікавы ракурс на праблему ад Ірыны Сідорскай заключаецца ў тым, што ўлады прыдумалі сабе ворага, child-free, пачалі забараняць, змагацца, але гэты вораг, ён настолькі уяўны, ён настолькі незаўважны, што немагчыма прадэманстраваць нейкую заўважную перамогу над гэтым ворагам. І тут, магчыма, у прапаганды намалюецца праблемка, бо сапраўды рост нараджальнасці не дастанеш з кішэні. Ну, можна, канешне, намаляваць. Ведаеце, я думаю, што у Беларусь жа прыязджае цяпер шмат людзей праз вайну ва ўкраіне, украінцы едуць і з усходу едуць людзі працаваць у Беларусь, жыць у Беларусь. І як бы тэарэтычна нейкі прырост насельніцтва міграцыйны, які можна паспрабаваць выдаць за натуральны прырост. Ён як бы ёсць, да? Ну, то бок, што-небудзь яны прыдумаюць, да? Не трэба, ну, напрыклад, так, да, такое можа быць. Больш хвалявацца, чым яны заслугоўваюць гэтага, да? Але ёсць сапраўды праблема. Ваяваць пачалі зусім не з тымі, ну, тут увогуле не трэба было развязваць вайну. Гэта распальванне варажнечы ў грамадстве. Вось, замест таго, каб ствараць умовы для нараджальнасці, для того, каб разводаў стала меней, да? Вось, мы змагаемся, яны змагаюцца з child-free. Ну, я думаю, працягваем праграму Gender Gap. Тут мы праз гендерную лінзу абмяркоўваем важныя факты і падзеі тыдня. Ну, давайте да выбараў, відаць. Гэтую тэму... Імітацыі выбараў. Да, выбары... У нас тут кожнае слово ў двукосці, пра якія мы гаворым. В гэтай тэме так, не так даўно вось прыйшла мне такая метафора, што спрабуюць разыграць спектакль як звычайна, але акторы настолькі дрэнныя гэтым разам, і людзі настолькі ўжо не хочуць, нават баяцца гэты спектакль глядзець, нават баяцца сайсці ў залу і сесці на глядацкае месца, што все атрымліваецца вельмі і вельмі дрэнна. Прыхожая метафора. Вось, ну але вось Лукашенко стаіць на стадыёне і адказвае чарговы раз, кажа, што я тут зацытую нават, да, мы вам паказваць гэта не будзем, але в Беларусі, не дай бог, женщину изберут, кажа Лукашенко там сваім прапагандыстам. Все включна з жанчынамі, якія стаяць навокал яго, такія, конечно. Вось, пры гэтым, гучыць максімальна дзіўна. Зразумела, што ён пра прэзідэнцкую пасаду, да? Але ў Беларусі выбіраюць жанчын, парламент выбіраюць, у іншыя там, у гарадскія саветы. Вось, і тут,
зусім з аднаго боку зусім дзіўна, з іншага не. Як бы вы гэта пракаментавалі? Ну, тут некалькі супярэчнасцей. Так, я не магу залезть у галаву Лукашэнкі, але ён так шмат на гэтую тэму гаворыць, што ўсё ж такі нейкія такія высновы з пэўнай ступенню аргументаванасці, здаецца, ўсё ж такі магу зрабіць. Па-першае, яго гэта вельмі хвалюе, вельмі трыгерыць, і я думаю, што гэта наступствы той траўмы псіхалагічнай, якую ён атрымаў яшчэ ў 20-м годзе. Бо чаму ён дапусціў тады Святлану Ціханаўскую? Быў упэўнены менавіта ў тыя словы, якія ён як бы зараз агучваў, што ніхто як мантру, жанчыну не выберуць. Да, што жанчыну ніхто не выберыць. Вось аказалася, што гэта зусім не так, і вось як бы ён не можа гэта ні пераадолець, не там прапрацаваць, не адпусціць ад сябе. І ён кожны раз гэта гаворыць, і ён як бы праграмуе рэальнасць. Вось зараз новыя, як быццам бы выбары, і вось зараз трэба сказаць людзям, што вы ж не павінны, значыць, вось зрабіць тую самую памылку, якую вы зрабілі вось 5 гадоў таму. Вось зараз вы ж ужо як бы вы павінны выправіць гэтую памылку, таму вось за жанчыну. Калі ласка, не выбірайце жанчыну. Да. Да, жанчыну ні ў якім разе нельга выбіраць. Вось пра супярэчнасці. Так, вось ён так гаворыць, як быццам бы жанчыны ў Беларусі не працуюць, у тым ліку не занятыя ў палітыцы, не ўзначальваюць там арганізацыі, прадпрыемствы і гэтак далей. Наадварот, менавіта, не менавіта жанчыны працуюць, і большасць тых, хто працуе ў Беларусі, гэта менавіта жанчыны. І вось якраз жанчыны, якія не працуюць, гэта настолькі маленькая група, што вось яны як бы хутчэй выключэнне. А усе жанчыны, амаль усе жанчыны ў Беларусі працуюць. І працуюць, між іншым, даволі цяжка і даволі як бы, нават я не... таксама зараз няма вось гэтай інфармацыі. Раней яна была. У нас жа вельмі шмат хто працуе больш, чым на одну стаўку. І жанчыны ў тым ліку. Бо наша заработная плата, яна вось якраз былі выбары ў Малдове, абмяркоўвалі гэта. Я таксама была упэўнена, што там Малдова дзесьці пазаді нас. Не, ужо па заработнай плаце Малдова нас абагнала. І, канешне, калі вось гэта там сярэднестатыстычная жанчына, у якой вось гэтай самай 2 дзяцей, якія яна як быццам абавязана мець з пункту гледжання дзяржавы. І вось як мы сказалі, што шмат хто з гэтых жанчын у разводзе, і шмат хто не атрымлівае аліментаў альбо атрымлівае вельмі малыя, так гэтыя жанчыны не проста працуюць, яны працуюць больш, чым на стаўку. І яны працуюць і ў арганізацыях, і на прадпрыемствах, і займаюць досыць высокія пасты. Вось у нас, згодна афіцыйнай статыстыцы, сярод кіраўнікоў арганізацый, сярод кіраўнікоў, не арганізацыі, наогул кіраўнікоў жанчын болей, чым мужчын. Гэта зразумела, што там, напрыклад, не абавязкова самой арганізацыі, але дэпартаментам, нейкім там аддзелам у дэпартаменце. Гэта хутчэй за ўсё менавіта жанчыны. Таму жанчыны ў Беларусі працуюць шмат і працуюць, вельмі так напружана. Жанчыны ёсць у палітыцы, гэта тыя ж самыя, не ведаю, і Качанова, і Эйсмант, і Петкевіч, і там, Ермошына, якая была, так, паглядзіце, як бы, менавіта жанчыны працуюць. Дарэчы, прабачце, што пераб'ю. Вось перад праграмай мы заўважалі, што, і я думаю, што вы, шаноўныя гледачы, слухачы, заўважылі, што Наталья Качанова некулі знікла з радараў, так бы мовіць. Яе прысутнасць у публічнай прасторы за месяц, за 2 да выбараў, яна была вельмі заўважная. Яна хадзіла на нарады там у Мінгарвыканкам, яна ездзіла па краіне. Як толькі выбары былі абвешчаныя, все, яе няма, проста няма, не прысутнічае. І фактычна гэта, направду, другі чалавек у Беларусі па законе. Безумоўна, і калі б што здарылася з Лукашэнкі, то менавіта яна павінна была б выконваць прэзідэнцкія абавязкі. І такі адказны
перыяд у жыцці краіны, выбары, да, і гэта другі чалавек, які кіруе Саветам Рэспублікі. Ён проста нема, яна не з'яўляецца на публіцы. Апошняе, што я бачыў, гэта у тэлеграм-канале Савета Рэспублікі нейкае віншаванне з нейкім прафесійным святам, але тэкставае, да? Вось гэта значыць, што яна ў апале ў нейкай, ці гэта працяг вось гэтай думкі пра вы ж толькі жанчыну не выбераце, то бок заўважных жанчын там нейкага супастаўнага статуса ўвогуле не мусіць астацца побач з Лукашэнкам, каб не адбылося чаго-небудзь. Я думаю, што вось другое тое, што вы сказалі, гэта хутчэй за ўсё менавіта галоўная прычына. Ну, іх можа быць і некалькі прычын. Ну, напрыклад, тое самае, што асацыяцыі з Качанавай, менавіта гэта асацыяцыі вось паразы 20-го года, і ўсё, што вось за гэтым паследавала, і можа і гэта таксама. Ну, між іншым прыйшла Петкевіч, і яна па-іншаму бачыць, як бы гэтую прэзідэнцкую кампанію, і яна як бы, там штосьці, я ўпэўнена, дыктуе. Гэта таксама ёсць. Але вось менавіта тое, што жанчына, якая і фармальна, і вось легітымна можа узначаліць дзяржаву, калі здарыцца нейкі крызіс, вось што яе няма, это, я думаю, вось галоўная прычына менавіта тое, што вы сказалі, што, не дай бог такое, значыць, адбудзецца, ніякіх таму жанчын не павінна быць побач, як бы, каб нікаму у галаву гэта ідэя не прыйшла. Калі прызначалася Петкевіч, то шмат было размоваў пра нейкую магчымую апаратную барацьбу паміж уплывовымі жанчынамі у беларускім вышэйшым палітычным коле. Я памятаю, што мы разбіралі нават гэта з іншага гледзяшча, чаму ўсе абмяркоўваюць, што жанчыны зараз пасварацца. Да, і менавіта апаратную барацьбу паміж жанчынамі. Быццам бы паміж мужчынамі няма ніякай апаратнай барацьбы. Але вось, магчыма, вось наступствы. Магчыма, гэтая барацьба нейкім чынам адбылася. Але з іншага боку, ўсё роўна, нават калі Петкевіч яна бачыць неяк па-свойму выбарчую кампанію, то рэкамендацыя задвінуць куды-небудзь другую асобу ў дзяржаве, Наталью Качанову, падчас выбараў, яна выглядае, максімальна дзіўна. Безумоўна. Таму я кажу, я пакуль не разумею, што там адбылося. Вот можна як бы пачаць будаваць нейкія тэорыі. Я вось думаю, што гэта другая асоба, яна як бы сабой зараз павінна асацыявацца з нейкай вось стабільнасцю, прадказальнасцю, што вось там, вось калі там штосьці здарыцца, то менавіта вось гэты чалавек будзе. А калі гэтага чалавека вось хаваюць ад публікі, значыць, баяцца ўсяго, што тое, што яны зараз не тое, што не хочуць рызыкаваць, а наогул вось баяцца ўсяго, гэта таксама як бы так і ёсць. Але вось настолькі баяцца, я б сказала бы тое, што мы як бы не адзін раз гаварылі. Галоўная каштоўнасць, галоўнае, самае важнае для Лукашэнкі гэта ўлада. І вось і зараз такі для яго як быццам бы турбулентны момент у гэтай уладзе. І таму вось усё для гэтага зроблена. Значыць, не атаясамлівае Наталья Качанова нейкую стабільнасць, якую хацелася б бачыць побач з Лукашэнкам. Магчыма, ваша думка пра асацыяцыі з 20-м годам, яна сапраўды важкая, сапраўды уплывае на тое, што там адбываецца. Вось не трэба мне нават не трэба нават быць там псіхолагам, псіхатэрапеўтам, каб бачыць, што вось гэтыя траўмы, што яны Лукашэнку не адпускаюць, але ж гэта ж як бы відавочна, калі чалавек не працуе над сваімі траўмамі, так яны, значыць, і не адпускаюць яго. Гэта вось калі нават прызначылі ў гэтыя кандыдаты ў прэзідэнты Чемоданову і Канапацкую, і, значыць, там яшчэ, калі Лукашенко выказваўся наконт Камалы Харрыс, я ўжо думала, вось, і я гэта агучвала тады ў мінулы раз з метром, што ўсё ж такі да яго неяк данеслі ідэю о тым, што, як бы, што не трэба гаварыць, што жанчына не можа быць прэзідэнтам. Вось я бачыла ў гэтым нейкі такі, ўсё ж такі пазітыўны момант, што ўсё ж такі да яго каманда данесла
паднесла, што людзям гэта не падабаецца. Калі вось так гавораць пра жанчын, калі так зневажаюць жанчын, калі гавораць відавочна тое, што не адпавядае рэчаіснасці, і ён узяў гэта і будзе так рабіць. Але бачыць не можа. Все ж таки мы ўбачылі, там же выпадковых пытанняў, я думаю, не бывае. Все ж таки мы ўбачылі гэта зададзенае пытанне, як у тэнісе, падача, да, і адказ. Адказ, безумоўна, загатаваны. Для нечага гэта ўсё ж таки адбылося. Так што жанчыны ведаеце сваё месца, што магу сказаць. Працаваць можаце і павінны, і працаваць цяжка, і нараджаць, ставак, і быць гэтым тылам, пра які гаварыла Чемаданова, але ні ў якім разе нічагосьці большага. Ну і адна тэма ў нас засталася, у прынцыпе, мы ўжо даволі доўга ў стрыме, гэта прызначэнне прэс-сакратаркай Трампа, Кэралайн Левіт, 27-гадовай дзяўчыны, і ўсё, што было навокал гэтага, все, што адбывалася. Што адбывалася? Давайте скажем, што зараз Трамп прызначае, ініцыюе прызначэнне, там же яшчэ патрэбна, каб гэта было ўсё зацверджана, такі розныя прызначэнні, і ў тым ліку даволі дзіўныя прызначэнні. Але Трамп менавіта і за свой мінулы срок ён гэтым вызначыўся, а зараз і тым больш. І некаторыя прызначэнні здаюцца такія цалкам натуральныя, а некаторыя вызываюць пытанні, але нашая перадача менавіта праз гендерную лінзу, таму мы гаворым пра гэтае прызначэнне, але яшчэ раз, напрыклад, для мяне усё тое, што зараз, на што ўплывае Ілон Маск і на што ён будзе ўплываць, таксама, здаецца вельмі такім спрэчным з пункту гледжання такіх эфектыўных палітычных рашэнняў і гэтак далей. Але мы менавіта пра будучую прэс-сакратарку. Я, напрыклад, заўважыла, што ў тым ліку у незалежных беларускіх медыа гэта інфармацыя была паданая, так даволі сексісткі. Зараз як вы гэта і агучылі, што акцэнт на ўзрост, на маладосць. І нават на дзяўчыну, што 27-гадовая дзяўчына. Я скажу пра тое, што ўсё ж такі жанчына і наогул дзяўчына гэта з пункту гледжання менавіта такіх ужо гендерных стандартаў, дзяўчыны гэта старшакласніцы. Калі гэта ўжо не дзяўчынка, але гэта яшчэ відавочна не жанчына. А так лепей карыстацца словамі дзяўчынка альбо жанчына. Там маладая жанчына, калі гэта важна. 27-гадовая жанчына, з аднаго боку, канешне, яна маладая, але з іншага боку, так добра, што маладыя атрымліваюць, могуць рэалізавацца, даволі адказную пасаду. І я паглядзела яе біяграфію, і таксама гэтай біяграфіі былі ў незалежных медыа, у яе вельмі добрая біяграфія. Па-першае, яна ж была нацыянальным прэс-сакратаром Трампа за перыяд яго выбарчай кампаніі. Так гэта ж, а каго тады выбіраць? Калі б яна праваліла гэтую кампанію, і ўсё, а там Трамп бы выйграў бы наперакор яе дзеянням, тады я разумею, а як бы такой інфармацыі не было. Яна як сябе показала. А потым яна ж была ўжо дырэктарам па камунікацыі гэтай Конгрэс-вумен, якая стала стане паслом США ў ОАН. Гэта таксама, гэта супер, гэта значыць, вельмі добра яна працавала. Потым яна расказвала пра сваё жыццё, што яна пачала захапляцца палітыкай, як толькі стала вучыцца ва універсітэце, і нават сама там выдвигала сваю кандыдатуру. Так яшчэ не прайшла, але зразумела, што для яе гэта цікава, для яе гэта важна, для яе гэта, натуральна. Но тое, што яна падтрымлівала, была прэс-сакратаркай Трампа ў перыяд выбарчай кампаніі, паказвае, значыць, і там, напэўна, што у іх там больш-менш аднолькавыя каштоўнасці, яны там, значыць, яна сімпатызуе там яму як палітыку, там як чалавеку і гэтак далей. Так на каго тады абапірацца? І нават такі факт яе ўжо асабістай біяграфіі, што яна, значыць, летам нарадзіла дзіця,
і яна ўсё гэтае змагла. Ну глядзіце, якая яна добрая менеджерка, якая наогул, так вось чалавек хоча далей, так вельмі добра. Так вельмі добра, добрая пасада, а калі не будзе там штосьці атрымлівацца. З аднаго боку, яна ж не дырэктарка па камунікацыях, яна ўсё ж такі прэс-сакратарка. Это больш пасада звязаная з тым, чтобы перадаваць усё ж такі. Гэта не толькі стратэгія і не перш за ўсё за стратэгія. Таму мне здаецца, што такая добрая кандыдатура для гэтай пасады. То бок, сябры, гэтае прызначэнне прэс-сакратаркі Трампа гэта ў прынцыпе такі тэст на сексізм. Калі вы чуеце, што прэс-сакратаркай Трампа прызначылі 27гадовую жанчыну, дзяўчыну нават. Дзяўчыну, і у вас нешта, як гэта, што адбылося, а чаму так, а чаму такая маладая, а чаму дзяўчына, там што нешта не ў парадку, гэта значыць, што варта яшчэ працаваць і слухаць нашу перадачу. Да, калі вы чытаеце загалоўкі ў медыях, прыкладна такія ж, на якіх вось гэтыя гендерныя аспекты на першым плане, да, а там функцыя, на якой будзе гэты чалавек працаваць, яна як бы ўжо на другім, як фон, таксама, значыць, варта прыгледзецца крыху да таго, што адбываецца і што вы чытаеце. І, канешне ж, глядзець джендер-гэп. Тут, мне здаецца, мы відавочна кажам рэчы у дыскусійным ключы, але рэчы, роздумы над якімі, не прымання на веру маіх словаў ці Ірыны Сідорскай, а роздумы над якімі яны, безумоўна, зробяць вас крыху лепшымі. Не буду ўжо так падбіраць нейкія іншыя словы. Будуць развіваць крытычнае мысленне і самае, напэўна, галоўнае, будуць дапамагаць не ўспрымаць словы прапаганды вось за гэтую ісціну ў апошняй інстанцыі, а глядзець на жыццё менавіта шырэй. Такім чынам, працягваем самоўдасканальвацца праз тыдзень з праграмай «Джендер-гэп» з доктаркай навук і гендернай даследчыцай Ірынай Сідорскай. Дзякуй вам, Ірына, за сённяшні стрым. Дзякуй. А вас сёння яшчэ чакае шмат цікавых стрымаў ад Змітра Лукашука, ужо не настолькі гендерных, але, безумоўна, прысвечаных таму актуальнаму, што адбываецца вакол нас. Таму заставайцеся на Еўрарадыё, сябры. Да пабачэння.